Вітаю вас, дорогі сябры, у програмі «Діалог про мову». Мене звуть Алена Троценко, і я запрошаю вас до гутарки про родне слово. У ёй, дарэчы, кожны можа браць удзел. Дастаткова толькі звярнуць увагу на адрас нашага блога ў інтэрнэце і пакінуць там свой запіс. Або падчас перадачы даслаць смс-паведамленне з пытаннем, якое вас зацікавіла. Нашы госці – гэта людзі, якія любяць мову, якія гавораць па-беларуску, якія шмат робяць дзеля пашырэння функцыянавання беларускай мовы, як у нас – у Беларусі, так і ва ўсім свеце. І сёння мой суразмоўца Святаслаў Крупенька, настаўнік беларускай мовы і літаратуры гімназіі нумар 51 горада Гомеля, мовазнавец, паэт, член Саюза пісьменнікаў Беларусі. Святаслаў, рада сустрэча з вамі. Добры дзень, Алена. Вас, Святаслаў, гледачы ведаюць як чалавека, які можа цытаваць незлічоную колькасць вершаваных радкоў беларускіх паэтаў пра роднае слова. І як эксперта віктарыны размаўляем па-беларуску. Чую твою жаўруковую музыку, скошаных травах, морожных, мова, як сонца маё беларускае, ты свеціся словам кожным, Евгенія Янішчыц. Няхай роднае слова звініць, як песня жаўрукова. Святаслаў, здаецца, гэтых радкоў невычэрпная крыніца. Можа, вы нам сёння свае радкі прапануеце? Ну, безумоўна, мая прафесія вымагае, я школьны настаўнік, цытаваць. А са свайго я тут ўжо адну фразу нават сказаў, самую апошнюю. Хай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Гэта ваша ўласная знаходка. Так, гэта маё ўласнае, якое амаль што ў кожнай перадачы гучыць. Ну, а пра мову, можа, я не буду цытаваць, а прыцытую радкі свайго верша песні пра нацыянальную свядомасць. Яны так будуць гучаць. Хай вяслуюць буслы над дзвіною і сожам, і купаюцца зоры ў роснай траве, і ніхто гэтак гожа усміхнуцца не можа, як валошка ў жыце усміхаецца мне. Да маёй Беларусі я з вандровак вярнуся, да бацькоўскай хаты, дзе вяргі не гараць. Я табой ганаруся, за цябе я малюся, і сваю кветку папараць буду тут я шукаць. Дзякуй вялікі. Святаслаў, усякі раз, калі мы гаворым пра гучанне беларускіх слоў у блогу, наведвальнікі блога вядуць вельмі актыўную дыскусію. Адны, як Антон Шаўчук, напэўна, малады чалавек, гатовы прыняць думку, што мова мілагучная. Аб'ясніце, чаму беларускі язык все называюць мілагучным? Ведь мелодіка звучання зависіць ад гаварящего, а не ад языка. Чем же так примечателен беларускі? А другія, як Наталля Івановна, ні ў якім разе не пагаджаюцца. Ніколі не лічыла беларускую мову мілагучнай. Адно толькі слова «гразь», чаго каштуе. Уся ахвота гаварыць прападае. Вы, Святаслаў, носьбіт беларускай мовы ад нараджэння. І я, напэўна, не памылюся, калі скажу, што прыкладна 40 гадоў вы прафесійна займаецеся беларускім словам. Вось і адкажыце нам, дык мілагучная беларуская мова ці не? Безумоўна, я для сябе некалі вызначу, што наша мова вельмі мілагучная у параўнанні з іншымі. Ну і не мной толькі вызначана. Напрыклад, згодна з даследаванню ЮНЕСКО, наша мова лічыцца адной з самых мілагучных у свеце. Там недзе ідзе ў пачатку. Ну, гэтаму спрыяе, безумоўна, асаблівасці нашай мовы, адметнасці. Правда, на жаль, не ўсе беларусы іх ведаюць, і ў школе не заўсёды вывучаюць. А я вось на асноўныя моманты такі звярну вашу ўвагу. Глядзіце, што вылучае нашу мову пры маўленні? Гэта, безумоўна, тое, што мы маем такую з'яву, асіміляцыйная мякасць. Гэта не патрэбна напісаць мяккі знак пасля свісцячых зычных, мы іх вымаўляем мякка. Снег, святло, лазня, допустим, слёзы і гэдак далей. Потым у нас ёсць такія з'явы, як секання, у нас ёсць якання, дзекання, цекання, у нас ёсць унескаладовая, якога зусім нема ў іншых мовах. І, безумоўна, іншае і іншае, што нашу мову вельмі вылучае і робіць яе мілагучнай. Гэта сапраўды мова песня, мова музыка, абы мы ўмелі правільна гаварыць, вымаўляць. Хацелася б, Святаслаў, паслухаць вашы меркаванні пра становішча беларускай мовы ў грамадстве. Вы паглядзіце, некалі Купала пісаў так, што пакінем мы ў поле зналецця, з чым нашчадкі пакажуцца ў свет.
С чем мы покажемся завтра у свете? Безумовно, мова – это главная святыня каждого народа. А она сегодня у нас страчивается. И когда пройдет 100 годов, может, наши нащадки спытаются, а что вы сделали в тот час, 100 годов тому назад, что не заховали на мову? Заховали межи, заховали некие помники, а мовы, самое главное, что вылучает белорусов сярод усіх народов света, вы не заховали. Святослав, ну вам хтось откажет, глядите, увесь час белорусская мова была у заняпаде и не зникла еще, может, все добро? Ну, коли пустить справу эту на самотек, мы урешті дочекаемся, что нас, правда, зникне. Ну, безумовно, так, была у заняпаде с тагодзями, ее то забороняли, то неяк прищемляли и іншая, а она все живее и живее. Але поглядите, сегодня практически не засталось и носьбита умовы. Коли это было 100 годов тому назад, у нас еще была Беларусь селянская, Беларусь аграрная, и были вёски, крыница для письменников, для поэтов, эту, откуль черпали натхнение. Сегодня нема откуль черпать. Вёска вымирает сегодня. Агроградки, допустим, становище не уратуют, потому что тут сучасные вёски не заховывается носьбитов. Тому тут саправды погрожая нам небеспеку у плане захования родной мовы. Треба сегодня браться усім, разом, агульными намаганиями. И, безумовно, тут приклад повинна показать держава. И мы, и наставники родной мовы и литературы, и наставники інших предметов, и, безумовно, и журналисты, как завсёды кажут. Журналисты в первую чергу. Я сегодня не совсем разумею, когда человек заканчивает высшую учебную установу, чему он не володует двумя державными мовами? Так повинно быть. Как ты маешь право отримать диплом, когда ты не володуешь двумя державными мовами? Часто прикрываются. У нас две державные мовы, тому я могу размовлять на любой. На любой. Але это неправильно. Двумя мовами повинны володать. Размовлять там уже в разных ситуациях по-разному. Але володать обязаны кожны. Плюс еще лечу ведать хотя бы одну замежную. Тогда мы имеем право называть себе людьми, значит, кто закончил высшую начальную установу, называть себе человеком с высшей эдукацией. Зразумела вашу позицию и хочу звернуться до нашего блога, у яким наша глядачка Наталка покинула свое питание. Ти доводилось вам, Святослав, бывать далеко за мяжой? Накольки там цікавятся белорусской мовой? Ти не успрымаюць яе як диалект русской? Ну, сказать, как вельми далеко за мяжой бывать, может, не доводилось, такой час бывали, был у Чехии, был у Польши в свой час, навод несколько разов, и могу отказать на это питание. Вот, когда мы в свой час ездили по безвалютному обмене у Польшу со своими студентами, то было цікаво назирать, как поляки, ну, молодь, успрымая нашу мову. Яны здивлялись, коли мы начинали повольно говорить по-белоруску, и они нас чудово разумели, и просили, и казали так: «О, Матка Боска, Пан Езус, то вшистко зрозумяло, все зрозумело». Але беда белорусу в том, что он не умеет говорить по-белоруску. Коли мы умели говорить по-белоруску, все, ну, я не скажу, что все не умеют, то мы разумели поляков бы, поляки разумели б нас. И никто николи не сказал, что наша мова некий далек. Это неправда. Про это же говорить история свечит, что наша мова має вельми богатую тысячегодовую историю. Я не собираюсь зараз стверджать это фактами, а лишь мы ведаем, что и статус Великого князя Литовского написано по-белоруску, и Скорина все-таки перекладал книги Библии на старо-белорусскую мову того часу. Да, в общем, наша богатая мастацкая литература свечит так само про то. Никто николи не сказал. Отрознение, безумовно, есть. Я хочу звернуться до вашего наставницкого опыта и сгадать, что у студені Михайло Журавков, міністр адукації Білорусі, агучив пропанову викладати історію і географію Білорусі по-білоруску. Скажіть, ось гэтая пропанова мела некий протяг у школах? Ну, я то про эту пропанову, безумовно, ведаю, как наставник. Протягу, покуль я ніякого не бачу, не обмерковывали, нарад не избирали. Ну, махчима, я нечто пропустил, але я могу просто выказать свою думку наконец. Свою меркование, да. Безумовно, это добро и правильно, как история Беларуси выкладалась по-белоруску. Мне завсёды здавалося дивным, чему и она опошним часом выкладалась по-русски. Опошним часом. Ранее она по-белоруску выкладалась. Потом раптом неяк тихенько почали выкладывать по-русски, подручники заявились на русской мове. У свой час
раз, калі я быў на другім з'ездзе пісьменніка ў 12 годзе, я хацеў гэта пытанне задаць былому міністру Маскевічу Сергею Александровичу. Напісаў запіску ў прэзідыум. Там было два пытанні. Чаму гісторыя Беларусі выкладаецца не па-беларуску? І чаму ў вышэйшых навучальных установах толькі адзін год замежная мова? Ён гэту запіску трымаў, я сам бачыў у руках, але нічога не адказаў. Потым да яго падышоў уже пасля пасяджэння гэта, але яго там пацягнулі за рукав, ён некуды знік, і ён так на гэта пытанне і не адказаў. А гэта пытанне вельмі важнае. Безумоўна, трэба выкладаць гісторыю па Беларусі, па беларуску, і геаграфію трэба. Ну, а чаму не выкладаць, дапустім, біялогію па беларуску? І нашы дзеці, мы самі не ведаем, як называецца беларускія расліны, там кветкі, дрэвы, жывёлы па беларуску. Ну, не кожны скажа, што кнігаўка па беларуску гэта чыбіс па-руску. Безумоўна, і Пімен Панченка, я памятаю, у вершы пра гэта пісаў. Безумоўна, родныя назвы трэба ведаць, трэба ведаць. Але тут другая праблема узнікне. А хто будзе выкладаць на сённяшні дзень? Ці падрыхтаваныя наставнікі? А ці гатовы школы прыняць такую прапанову? Да. Тут жа не значыць, калі пастанова прынятая, тут жа яе выконваць, то пачнуць. Але не будзе такое, што малады наставнік, допустим, геаграфіі, які прыйшоў у клас, ён будзе проста баяцца, саромяцца гаварыць па-беларуску, хоця яго ёсць падручнік беларускі, ёсць прадмет, але выйсці да вучняў і гаварыць, як на яго разуменне не дужа добра, можа, гэта будзе і сорамна, і мы можам сутыкнуцца з гэтай праблемай. Ну, але безумоўна пачынаць з нечага трэба. Мне здаецца, што тут трэба пачынаць з двух бакоў. І настаўнікі павінны выкладаць гэты прадметы па-беларуску. Ну, безумоўна, нечым трэба ахвяраваць сваім уласным часам, папрацаваць трэба. Але гэта трэба рабіць. І вучні таксама будуць вучыцца на уроку і беларускасці, і змогуць адказваць і на пытанне геаграфіі і гісторыі. Дарэчы, на дзяцей пры вырашэнні падобных пытанняў усе забываюцца. Скардзіцца ў блогу, відаць, нядаўняя выпускніца Аня Шклярова. Цікава, а ў дзяцей спыталі, ці хочуць яны, каб гісторыю і геаграфію Беларусі выкладалі ім на беларускай мове? Ну, я амаль што перакананы, што дзеці сказалі падмогна, але ўсё роўна трэба пачынаць, і я, колькі памятаю, дзяцей ніхто ніколі не пытаўся. Гэта дзяржаўная палітыка, і дзеці зразумеюць пазней, што гэта неабходна. Дзякую Богу, што гэта разумеюць дарослыя, і нават, калі разумее новы міністр, то ўсё не так дрэнна. Закон аб правілах беларускай арфаграфіі, які ўступіў у дзеянне 5 гадоў таму, і вось адзін з нашых гледачоў покинул у блогу свое видеопытание. Как известно, в 2010 году вступили новые правила белорусской орфографии. Вот интересно, а дети успешно их усваивают? Еще, объясните, пожалуйста, толком. Сегодня существует большая буква У короткая, У нескладовая. Ну, вось гэты малады чалавек і сам, як бы, ўжо адказаў на пытанне, што з 2010 года дзейнічаюць гэтыя правілы. Маладому пакаленню беларусу ўжо не так важна, што было раней. Яны гэтыя правілы вывучаюць і не могуць параўноўваць ўжо з тымі, што былі. А тут больш праблема для настаўнікаў, таму што мы самі павінны гэтыя правілы добра засвоіць, каб данесці. А для вучня не так важна. Яны прымаюць тое, што мы ім прапануем. Лёгка пераходзіць? Да, лёгка. Гэта ўжо новыя правілы. Яны дзейнічаюць практычна 5-й год, ну, былі ўведзены. То ўжо пакаленне вучняў змянілася, ніякіх тут цяжкасцяў не выклікае. Ну, а у нескладовая пытаецца наш глядач. У нескладовая, вялікая літара, яна існуе ці не? А, вялікая менавіта. Ось, калі Наталля Уладзіміраўна, мы як напішам? Ну, справа тым, што ў нескладовае, як і было, так яго напісанне засталося, яно сустракаецца толькі ў паэзіі, дзе патрабуецца захаванне рытму. Тады можа сустракацца ў нескладовае вялікае. А так яно, як вялікае, ў не ўжываецца. А Наталля Уладзіміраўна? А Наталля Уладзіміраўна ў напішам складовае. Таму што ў імёнах, геаграфічных назвах пішацца ў вялікае складовае. Зразумела. Святаслаў, вы кожны дзень з будучым побач. Я маю на ўвазе дзяцей. Скажыце, чаго не хапае ў выхаваўчым, навучальным працэсах, што магло б паспрыяць паляпшэнню становішча беларускай мовы ў грамадстве?
Я зразумеў і скажу вам, што над гэтым пытаннем я працую на уроках. Гэта, безумоўна, павышэнне нацыянальнай свядомасці нашых вучняў і кожнага беларуса. Я сказаў бы так, што мы самі сябе трохі не паважаем. І гэта важна разумець кожнаму. Я павінен паважаць у сабе чалавека, беларуса, мець годнасць. І тады, калі я паважаю сябе, паважаю іншых, мяне таксама будуць паважаць. Мы павінны паважаць у сябе беларуса. Вот, гэта вельмі важна. І даводзіць вучням. Тут я прыводжу розныя прыклады, якія былі са мной па жыцці, калі правяраю сваю нацыянальную свядомасць. Ну, даводзілася бываць недзе у нейкіх, ці ў блізкім, ці там у далёкім замежжы. Вось мы былі неяк у Прыбалтыцы, гарадок Рызык на мяжы з Віцебскай вобласцю. Ну, гэта мясцовасць называюць Латгаліяй. Гэта было перад распадам Савецкага Саюзу ў канцы 80-х гадоў. Нас там вельмі хораша прымалі латышы. Нам спевалі свае песні, потым прасілі нас, кажуць, у вас тут такія багатыя цікавыя песні, паспівайце нам. І нас было чалавек 30 настаўнікаў розных спецыяльнасцяў, сталі думаць, што спяваць. Ну, успомнілі Касю Яць-Канюшыну, заспявалі. Мы спяваем, і латышы нам дапамагаюць. Па чарзе. Да, па чарзе. Мы ніводнай латышскай песні не ведалі, не вывучылі. А яны гэта натуральна робяць, на пагранічы жывуць і ведаюць наша. Там другую песню думалі, якую заспяваць. А ў канцы нехта з нашых жанчын вазьмі да заспявай, бывайце здаровы, жывіце багата. Мы праспявалі першую страфу, далей самі не ведаем, а латышы спяваюць. Ведаеце, як сорамна? Вось тады мы разумеем гэтую нацыянальную свядомасць, што мы нешта не тое робім. Робім нешта не так. Мы павінны сябе паважаць, паказваць сябе. Мы гэтым адметныя ў свеце, сваёй гісторыяй, сваёй культурай, сваёй мовай, песнямі сваімі. І гэта павінны іншым паказаць. Вось якія мы. Вазьміце дзяцей, яны ж таксама адзін перад адным хваляцца. А я гэта ўмею, а я гэта ўмею. Так і у вялікім маштабе мы павінны хваліцца. Я ўмею гэта, паглядзіце. Ось, далучыцеся да майго, да гэтай прыгажосці. Тады нас будуць паважаць. Дык можа і ў школьную праграму ўвесці які новы прадмет, напрыклад. Ну, я не ведаю, як яго назваць. Прадмет беларускасці. Я пра гэта таксама думаю, ведаеце, у свой час такі прадмет уводзілі нават. Ён называўся беларусазнаўства. Гэта недзе ў другой палове 90-х гадоў. Але, правда, гэты прадмет як ціха з'явіўся, так неяк ціхенька знік. Я нават два разы, то есть два гады яго выкладаў, калі працаваў у педагагічным каледжы. На мой погляд, гэты прадмет вельмі важны. Толькі яго трэба, відаць, уводзіць не ў школах, а хутчэй за ўсё ў вышэйшыя навучальныя установы і ў сярэднія спецыяльныя. Калі маладыя людзі ўжо ўсведамляюць сябе. Безумоўна. Навошта яшчэ раз вучыць тыя самыя правілы? Для гэтага дастаткова школьнай праграмы. Можа, узброены азамі, скажам, граматы. А там, допустим, краязнаўства. А краязнаўства будзе ўключаць усё. Гэта можа і пытанне нейкія мовы, і гісторыі, і культуры, і песні хай спяваюць на гэтых уроках. Разумееце? Уявіце, сабраліся студэнты там фізікі, матэматыкі. Чаму б не ведаць сваіх славутых людзей, помнікі гісторыі, свае песні, этнаграфію? Гэта здорава. І гэты прадмет павінен выкладаць спецыяліст, які хораша валодае беларускасцю. Тады, і каб тут гучала родная мова. І тады выйдзе чалавек, які нешта будзе ведаць пра свой родны край і пра яго скажа іншым. У трасянцы і грубых моўных памылках інтэрнэт-карыстальнікі бачаць сур'ёзную пагрозу. Васіліса Яшкіна задае сваё пытанне ў блогу. Скажыце, якія негатыўныя з'явы парушаюць чысціню маўлення, як іх пазбавіцца? А Дзіма Ігнаценка просіць парады і адказу. Адзін знаёмы раіў мне, спрабуй гаварыць па-нашаму хоць колькі хвілін на дзень. Галоўнае, каб грубых памылак не рабіў. Якія памылкі вы адносіце да грубых? Ну, відаць, другі апанент больш мае рацыі. Я тут так сказаў бы, што ніякім разе не трэба саромяцца, стыдацца, гаварыць ну, па-беларуску, пачынаць гаварыць. Саромяцца гаварыць на сваёй мове, на роднай мове. Гэта тое самае, што саромяцца сваёй роднай маці. Разумееце, успамінаеце такія аповед невялічкі. Ну, сын пераехаў у горад, жыве ў кватэры з усімі выгодамі, госці сабраліся за сталом, і тут прыехала маці заходзіць у пакой, а ён засаромеўся. Яна ў вясковай такой вопрыцы, ды па-вясковаму яшчэ гаворыць. Ён кажа: а ты, чотачка, прайдзі на кухню, там цябе пакормяць. Згадзіцеся, што гэта проста неяк, ну, нядобра.
правильно? То и самое и соромиться говорить. Не треба соромиться. Сегодня несколько слов, 2-3 у сказ, завтра больше. Безумовно, треба некто, кто ведает лепше, он будет подказывать, давайте так скажем, давайте так. Ни в яким разе не соромиться. Починайте, говорите, нехай будут элементы русской, махчум не так побудуете конструкцию, але все у вас напереди, а потом обовязково отрымается. Беритеся, робите и отрымается. Чудовная парада, поважанный педагог с добрым опытом. Поэт и с недавнего часу эксперт у телевикторине «Размовляем по-белоруску». Скажите, Святослав, вот пропанова нести веды по-белоруску не только у школьном классе, а больше широкой аудитории с телеэкрана. И она вас не наполохала, сдивила? Какие ваши отчувания были? Я зрозумів питання. Саправды, спочатку навод махчима и наполохало. Я думал, як я справлюсь. Тут треба и специальная эдукация, некий опыт, да и взрост. Так, як же будешь тут починать? Але потом подумал экспертам, ну, может, и подыдет такий взрост. И потом стало просто цікаво. Ну, а чому б не поспробовать? Это нечто новое. Коли займаюся постоянно одним тим же, ну, трохи надокучая. И ведаете, коли я почав это робить, увайшов уже у некий смак, у густ, я сегодня могу сказать, что передача может робить у плане белорусизации вельми шмат. Во-первых, тут и для починающих можно рыхтовать, и для тех, кто володает уже на таким добрым узровне. Это можно любые задания придумывать. Ну и я бачу, как рыхтуются команды, как играть в очи, как им хочется отказывать. За гульцами, причем разного узроста. Я вось, у вас так само пытался, а ці тяжко от шукать это гульцов, оказывается, черга навод. Это уже одно, каже про то, что передача запотребована. Безумовно, просто такие передачи можно и треба популяризовать родную мову. Наш глядач Анатоль не застався в боку от размовы и задает свое видеопытание. Я гляжу передачу с вашим делом. Скажите, пожалуйста, что означает фраза «уверу на колу»? Ага. Пачу. Ну, уверу на колу – это вырос фразеологизм. И он обозначает вельми далеко. Можно еще привести синонимы за светом, там, за десятой горой, у чорта на рогах, у чорта в зубах и иншие. Это вырос один из таких трапных белорусских, их можно приводить вельми шмат, например, за дедом шведом, это уже вельми давно отбывалось, у свиные голосы вельми рано, пласт наших фразеологизмов вельми богаты, десятки таких книжек выдадены, народные фразеологии, Федор Янковский этим вельми серьезно занимался, такие пласты собраны белорусской фразеологии. И мне кажется, навод... это, до речи, то, что мы мало ведаем. Это то, что, чем мы не користаемся. И когда вот читать белорусскую классику, особенно Якуба Колоса, его так шмат фразеологизма, тому и цікаво читается та «Новая земля», и вогуле любой его не твор. Когда, например, звернуться до Винсента Дуніна Мартинкевича, его не ранние творы, они настолько насыщены, настолько просякнуты фразеологизмом, всякими приказками, примовками, але мы читаем, звичайно, только «Пинскую шляхту», але коли почитать там «Вечерницы», «Залеты», «Идиллию», это просто казка, саправды, можно только захопляться. Еще мне вспоминаются слова народного письменника Беларуси Янки Брыля. Я вычитал его сборнику «Вечерняя лиричная миниатюра». И они меня просто уразили, хоть они, может, такие критичные, але они справедливые. И он написал приблизно так. «Який бы это добрый был белорус, каб ему не дозволили им быть, а загадали». Тут в этом нечто есть, разумеете. Так что нам треба загадать. И тогда мы будем добрыми белорусами. Але я думаю, что сегодня свядомость наша достатково высокая, и каждый разумеет. Я бачу по молоде, что она саправды зацікавлена белорусскостью. И я думаю, коли ось и молодые люди со своего боку усвядомят себя белорусами, все у нас отрымается. Я думаю, разом мы сможем горы сдвинуть. Безумовно. Поважаний Святослав, плену вам і поспіхаў. Дякую вам за увагу до нашай праграмы і да яе гледачоў. Усім тэлеглядачам я хачу нагадаць, што сёння маім суразмоўцам быў Святослав Крупенька, настаўнік беларускай мовы і літаратуры гімназіі нумар 51 горада Гомеля, паэт, публіцыст, мовазнавец, член Саюза пісьменнікаў Беларусі.
И вам дякую, Лена. Я запрашаю наших гледачоў часцей звяртацца ў блог, задаваць нам больш пытанняў, дасылаць смс-паведамленні падчас перадачы. Шаноўныя, часцей думайце пра беларускую мову, часцей разважайце пра тое, як яна пачуваецца ў нашай краіне. З вамі была Алена Трацэнка. Усяго найлепшага і да сустрэчы.